У Гродзенскай вобласці за першае паўгоддзе ўвялі ў эксплуатацыю 51% жылля ад гадавога плана. Узвядзенне ідзе ў рамках рэалізацыі дзяржаўнай праграмы будаўніцтва жылля, прынятай на 2021-2025 гады. Сёлета перад Гродзенскай вобласцю пастаўлена задача ўвесці ў эксплуатацыю 475 тысяч квадратных метраў жылля, у тым ліку з дзяржаўнай падтрымкай не менш як 175 тысяч квадратных метраў. Так, за першае паўгоддзе ў Гродзенскай вобласці колькасць здадзеных плошчаў перакрошыла 51% з дзяржпадтрымкай 55% ад гадавога плана, паведамілі ў камітэце па архітэктуры і будаўніцтве Гродзенскага аблвыканкама. Пры гэтым адным з асноўных напрамкаў развіцця будаўніцтва жылля з'яўляецца ўзвядзенне дамоў, дзе электрычнасць выкарыстоўваецца для ацяплення, гарачага водазабеспячэння і прыгатавання ежы. Гадавое заданне – ўвядзенне ў эксплуатацыю 30 тысяч квадратных метраў так называемых электрадамоў. За першыя 6 месяцаў 2022 здадзена каля 13 тысяч квадратных метраў. Разам з тым ідзе работа па стварэнню інжынернай і транспартнай інфраструктуры новых мікрараёнаў.